Прывітанне! Ррррр! Добрай раніцы! Вы нас пазналі? Мы не Кася і Лесік. Мы страшныя і зубатыя звяры! І мы вельмі не любім, калі хтосьці не ўстае з ложку. Ёсць такія! Няма? Нашы гледачы вельмі паслухмяныя дзеці. Своечасова кладуцца спаць увечары і лёгка прачынаюцца раніцай. Тады і мы не страшныя тыгры, а вясёлыя сябры. І зараз я прапаную трошкі размяцца і паказаць, як можа скакаць маленькая тыграня і ільвяня. А калі пры скоках мы яшчэ будзем весела гаварыць «Ррррр», І паказваць, якія вострыя у нас кіпцюры. Пачынаем! Тры-чатыры скачам у адзін бок. А потым у другі. Цудоўная размінка у нас атрымалася, афрыканская. А цяпер яшчэ і музычную размінку зробім. Дзяўчынкі і хлопчыкі, падпявайце песеньку разам з намі. Сябры, як вы думаеце, ці можа леў ці тыгр жыць у пакоі? У якім пакоі? У самым звычайным, у такім, як наш. У нашым? Ні ў якім разе. Чаму? Леў і тыгр вялікія жывёлы, а ў нас ім развярнуцца не будзе дзе. Невялікую перастановачку зробім, і ўсе ўціснуцца. А ў тыграў вялікія кіпцюры. Цябе гэта не страшыць? А я яму пальчаткі дам, і кіпцюроў не будзе бачна. Тады гэта будзе не тыгр, а кацяня ў пальчатках, Касечка. Няхай і кацяня, але зараз я дакладна ведаю, што тыграня ў мяне абавязкова з'явіцца. І пачну я вывучаць правілы дрэсіроўкі. Вывучай, вывучай. А я пакуль мульціварку ўключу. Дзяўчынкі і хлопчыкі, глядзіце мультфільм уважліва, таму што я падрыхтую мульціпытанні і пасля прагляду іх вам задам. Пачакай, пачакай, Лесічак, а прызы за правільныя адказы будуць? Абавязкова! Тады і я удзельнічаю ў тваёй мульцівіктарыне. Адно пытанне я падрыхтую спецыяльна для цябе, а два для нашых уважлівых гледачоў. Добра, хутчэй уключай мульціварку і не перашкаджай мне глядзець. Задавай хутчэй сваё пытанне, я засяродзілася. Слухай уважліва і давай адказ зараз жа. Ці запомніла ты, які малюнак упрыгожваў сцяг замка? Які малюнак упрыгожваў сцяг замка? Ой, не ведаю і не памятаю. Напэўна, я ў гэты момант міргнула. Ну, супакойся, Кася. Супакойся, калі ласка. Можа, гледачы табе падкажуць. Сябры, падкажыце, калі ласка. О, я чую правільныя адказы. Птушка? Ой, дзякуй, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я таксама ўспомніла. Гэта была не звычайная птушка, а жар-птушка. Малайчына. І гледачы малайцы. Лесік, а прыз хто за адказ атрымае? Я ці нехта з гледачоў? Табе, Касечка, толькі суцяшальны прыз. О, дзякуй! Але я гатовая даць адказы на іншыя пытанні і ўжо без падказак гледачоў. Тады запісвай адрас, куды ліст адпраўляць. І вы, дзеткі, запісвайце. Горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9, тэлепраграма «Дабраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам праграмы tvbelarus3@gmail.com. А я агучваю наступныя пытанні. Першае пытанне. Хто ахоўваў дрэва з трэцім апельсінам у мультфільме «Балада пра тры апельсіны»? Запомнілі пытанне? Запомнілі і запісалі. Давай наступнае. Так, наступнае пытанне. Што пакідала замест слядоў прынцэса? Здаецца, на адно пытанне я ведаю адказ. Зараз жа яго табе, Лесік, і дашлю. Давай. Сябры, усе лісты будуць прачытаны, а за правільныя адказы вас чакаюць прызы. Цудоўна! І цяпер нам спатрэбіцца невялікі перапынак. О, вось гэта хуткасць, ажно дух займае. І як можна ўтрымацца на невялікай дошцы? Нават не верыцца. Здаецца, гэта адзін з самых хуткіх і захапляльных зімовых відаў спорту. Мне трэба як мага хутчэй на трэніроўку сноўбардыстаў трапіць. Усё трэба уважліва паглядзець, запомніць і, вядома, даведацца пра сакрэты. Четыре, пять. Оп! И плавно, спокойно махаем руками. Добрай раніцы! Доброе утро, Ясик. Давайце знаёміцца. Меня зовут Николай. Я тренер по сноуборду. Сноуборд – это вид спорта, в котором спортсмен перемещается по горе на скользящей доске. Здаецца, што гэта вельмі небяспечна. Для маленьких детей сноуборд не настолько опасен, как кажется. Когда с ребенком работает грамотный тренер, специалист, здесь нечего бояться. Хорошо, давай 180. Отлично. Скажыце, калі ласка, вы дзяцей неяк адбіраеце? Смотрим детей, координационные способности, как хорошо он вращается, прыжки на батуте, скоростно-силовые качества смотрим, как они выполняют бег, выпрыгивание из упора, присев. То есть, ну, все основные базовые упражнения, которые показывают нам, может заниматься ребенок этим сноубордом или не может заниматься сноубордом. Если очень-очень хочет ребенок, то, в принципе, преград никаких нет. Мы берем от 6 лет, 6 и примерно до 8, до 9 лет. Это уже максимум. А з чаго пачынаюцца трэніроўкі? Подготовку спортсменов начинаем в сентябре. Это у нас физическая подготовка идет. Дальше следует у нас акробатическая подготовка, батут. Детки, которые показывают себя очень способно, начинают уже делать сноубордовые трюки. Соответственно, когда у нас выпадает снег, мы начинаем занятия на снегу. На снегу детки получают первые азы, это максимум 2 недели, и ребенок едет. А чаму потым вучацца юныя спартсмены? Самым простым движением, поворотом, скольжением учатся набирать высокую скорость и только после этого начинают прыгать с небольших трамплинов. Вот, отлично. Нішто сабе! Няўжо на дошцы можна ў зале трэніравацца? Специальный мягкий сноуборд мы используем для прыжков на батуте. Для того, чтобы ребята перед тем, как прыгать с трамплина зимой, какой-нибудь трюк, либо простое вращение, смогли научиться сначала это делать на батуте максимально безопасно и комфортно. А спаборніцтвы для юных спартсменаў ёсць? Соревнования у нас наши школьные, открытые первенства с ДЮСШОР проходят, открытые у нас чемпионаты Республики Беларусь проходят. Are you ready? Do you know? I feel it too. Are you ready? I got to show. I feel this for you. Взрослые спортсмены у нас выезжают на международные соревнования, в том числе этапы Кубков Европы, где показывают достойные и стабильные результаты, в том числе занимают призовые места. Адкажыце, каму вы рэкамендуеце заняцца сноубордынгам? Рекомендую заниматься всем, потому что это молодой, очень популярный и очень интересный вид спорта. Зимой мы катаемся на сноуборде, осенью, весной у нас зал, а летом мы зачастую катаемся на воде. Поэтому довольно-таки весело, интересно и полезно. Всегда играю соло. Я свеж, горячий, молод, а моя команда профи. Номер один по духу, номер один по сути. Я в ней уверен, как десантник в своем парашюте. І мне вельмі хочацца навучыцца на сноубордзе стаяць і нават скакаць. І я ўпэўнены, што ў мяне атрымаецца. А вы са мной? Кася, твае адказы я атрымаў. І што? Правільныя? Не, табе трэба уважлівасць і назіральнасць трэніраваць. А навошта тады ты мне прыз даеш? Ну, я проста дзялюся з табой сваёй цацкай. Падабаецца? О, яшчэ як! Я буду займацца з ёй дрэсіроўкай. Сядзець! Ляжаць! Голас! Ты лепш вучы з ёй колькі будзе 7 плюс 3, ці 5 плюс 5, ці 10 мінус 9. О, дзякую за падказку. Я магу пагуляць у школу зараз жа. Зараз жа ты не зможаш, таму што табе самой трэба ў школу бегчы. Тады я прыбягу з заняткаў і ўсё, што было на уроках, раскажу майму тыгранятку. Ты не сумуй, маленькі, і мяне чакай. Цудоўная ідэя. Дарэчы, сябры, вы таксама можаце гэта зрабіць. Вечарам правесці урокі для сваіх цацак. Цікава, ці строгія настаўнікі з вас атрымаюцца. Таму, калі ласка, на сваіх занятках усё-усё запамінайце. Ні слоўца настаўніка не прапускайце. Лісік, а ў нас ёсць некалькі хвілін, каб яшчэ адзін мультфільм паглядзець? Канешне, ёсць. Ён дапаможа на добры лад настроіцца. Глядзі. А зараз хуценька апранаемся, ні на што не забываемся і адпраўляемся на заняткі ў школы і дзіцячыя садкі. І вядома, сябры, вы добра ведаеце, што мы з Касей прызначаем вам сустрэчу з панядзелка па пятніцу ў нашым дабраранку. А ўвечары не забывайцеся ўключаць калыханку.